Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ой, я вам зараз такое расскажу. Такое! Ой. Цікаво послухать. Что ж такое расскажешь, маленький медведик? Ой, я сапраўды медведик. А вось ты хто? І што тут робіш? Па-першае, як выхаваная дзяўчынка, збіраюся павітацца. Добрый вечер, шановны. Нормал. Ну вы поглядите, якая ветливая. Так, ты мне зубы не заговорвай. Отказывай хутка. Навошта ты до нас у покойчик пробралася? А то я зараз. Ой, напалохаў. І што ж ты заробіш? А я тебе с колыханки зараз як выгоню, бо ты мяне сваёй ветлівасцю не падманиш. Ведаю я такія гісторыі, калі ў кватэры прабіраліся звышветлівыя злачынцы. Рмау, як непрыемна. Злачынца? Гэта ты так пра мяне? Менавіта. Ты, можа, разлічвала, што тут нікога няма. І збіралася скрасці ўсе нашыя цацкі і прысмакі. Ой, я скрасці цацкі і прысмакі. А што ты так здзіўляешся, а? Не дапаможа, я табе не веру. Ой, лепш бяжы адсюль, хутенька, пакуль я канчаткова не раззлаваўся. Ой, напалохаў. Так, слоў маіх ты не разумееш і не чуеш. Ну, прыйдзецца дзейнічаць, хаця мне гэта будзе складана. А што тут складанага? Баішся дзяўчынку не адолець? Адолець цябе, думаю, будзе не складана. Ты не выглядаеш вельмі моцнай. Але я медведик выхаваны, таму не магу біцца з дзяўчынкай. Вось о чым справа. А калі я не проста дзяўчынка, а як ты лічыш, злачынца, што тады рабіць? Ой, што рабіць? Прыдумаў. Што прыдумаў? Не падыходзь да мяне. Я зараз паклічу дзядулю Дабрадзея. Дзядулечка, дапамажыце! Ой, ратуйце! Што здарылася, Топа? Ой, дзядулечка, як добра, што вы тут. Я злачынцу злавіў. Яна хацела нашыя цацкі і прысмакі скрасці. Давайте хутенька трымайце яе. Не дайце ёй утачы. Ой, а навошта яе лавіць? Нічога не разумею. Як навошта? Каб яна па чужых пакоях больш не бегала і дзетак не палохала. Так, давайте абыходзьце яе з аднаго боку, а я з другого. Топа, ты малайчына, усё зрабіў правільна. А зараз давайте па парадку разбірацца. Давайте уже сапраўды разбірацца, а то я, шчыра кажучы, ваш Топа мяне крыху напалохаў. І правільна ён зрабіў. Дзякую табе за дапамогу, Рыся. Дзядулечка, вы за што ёй дзякуеце? Можа, вы яе яшчэ і ведаеце? Ведаю і вельмі добра. І зараз ты з ёй пазнаёмся, калі ласка. Топа. Я, Топа, столькі пра цябе чула, але бачу ўпершыню. Вельмі прыемна пазнаёміцца. Рыся, Рмау. Ой, вы ж з Янай калісьці прасілі завесці ў калыханцы кошачку, так? Так. Ну, вось дзядуля Дабрадзей даў аб'яву в інтэрнэце, а я прачытала і вырашыла у вас у калыханцы крыху пажыць. Але ж ты не кошка, ну хоць і падобная да яе. Не кошка, я рысь. Але рысь таксама сямейства каціны. Так, мы з Рысей пазнаёміліся, і яна нам вельмі спадабалася. Так што, Топачка, сустракай новую сяброўку. Новая сяброўка, гэта вельмі прыемна. О,
Але чаму вы мяне, дзядулечка, не папярэдзілі, што я сустрэну тут рысю? А такі быў план. Мы з Рысяй спецыяльна дамовіліся, каб цябе, Топачка, праверыць. А, вы вырашылі мяне разыграць. Ні ў якім разе. Мы вырашылі з Рысяй нагадаць табе і ўсім дзеткам правілы паводзін з незнаёмцамі. А я згадзілася сыграць ролю незнаёмкі. Ага. Разумна. Это вельмі карысныя правілы. Бо лето скончылася. Многія дзеткі самі ходзяць на заняткі ў гурткі і школы. Менавіта так. Дык гэта быў экзамен. Лічы, што так і ёсць. І ты гэты экзамен, Топачка, здаў на 10. Таму што правілы паводзін з незнаёмцамі я добра памятаю. Хочаце, для дзетак яшчэ раз паўтару? Сябры, слухайце уважліва Топу і правярайце, ці не забыліся вы на якое-небудзь важнае правіла. Увага! Я пачынаю. Нельга размаўляць з незнаёмцамі і ўпускаць іх у кватэру. Правільна. Нельга заходзіць з незнаёмымі ў ліфт і нават у пад'езд. Дакладна. Нельга сядаць у машыну да незнаёмцаў, калі нават вам прапанавалі паглядзець на коціка ці шчаня. Вельмі падрабязны адказ, Топачка, малайчына. А яшчэ нельга прымаць ад незнаёмых людзей падарункі і згаджацца пайсці з імі кудысьці. Нават дарогу паказваць незнаёмцам не трэба, калі яны пытаюцца. І ў якім разе? Растлумачыць, калі ласка, а ісці нікуды нельга. А каб незнаёмцы не трапілі да вас у кватэру, дзверы трэба зачыняць, калі вы прыходзіце дадому, і нікога да сябе не пускаць. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вы бачыце, якія малайцы Рыся і Топа. Усе асноўныя правілы для вас паўтарылі. А ты, Рыся, выдатна сыграла ролю незнаёмкі. Таленавітая і храбрая. Думаю, мы з табой пасябруем. Абавязкова пасябруеце. Ну а зараз давайце паглядзім цікавы мультфільм. Цудоўная прапанова! Куфэрак чароўны, калі ласка, перанясі нас у цікавую казку. Ну, мульцік скончыўся, і што зараз трэба рабіць? Час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Каб заўтра быць бадзёрымі і вясёлымі, спяшаемся у ложачкі. Дабранач, дзяўчынкі, хлопчыкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.
баю-бай, баю-бай, разом с нами засыпай.